Жах! Што здарылася з Колем Лукашэнкам? Жудасныя кадры ў сеціве абмяркоўваюць усе. Такога павароту лёсу хлопчыка не чакалі. Лукашенко запрошвае тэрміновыя перамовы. Сітуацыя ў краіне амаль крытычная. Вялікія маршы ў цэнтры Менску, людзі са сцягамі. Папярэдняга кіраўніка Беларусі замянілі за адзін дзень. Зварот новага часовага лідара краіны. Па-беларуску, і гэта не жарт. Лукашенко вылятаў у Маскву злы як чорт. Эйсмонт паказала яго толькі 2 секунды. Чаму? А на парадзе ён зрабіў тое, чаго ніколі раней не рабіў. Апярэдзіў Пуціна. Літаральна. Страляніна ў горадні, бронетэхніка на вуліцах. Лукашенко экстрана збірае сілавікоў і крычыць пра мабілізацыю ды наземную аперацыю. Людзей хутка пачнуць хапаць і забіраць у армію. А 10класнікаў ужо кіруюць на зборы. Чысткі пачаліся. Што адбываецца і чаму гэта ўсё распачалося адразу пасля сустрэчы Лукашенка і Пуціна? Усё распавядзем. Гэта, да і шмат што іншага ў праграме «Прабел». Запаўняем прабелы пра Беларусь, ды ўсё самае важнае і цікавае, што з ёй звязана. Добрый дзень, шаноўныя, а асаблівае прывітанне сталым гледачам праграмы «Прабел». Дзякуй, што вы з намі. Мінулы тыдзень, што ў Расіі, што ў Беларусі быў запоўнен так званым пабедабесіем. Па ім можна зрабіць нават асобны выпуск, таму мы спынімся толькі на галоўных момантах, каб вы дакладна ведалі, што нічога не прапусцілі. Яшчэ напярэдадні дня перамогі, дарэчы, у дзень, калі заканчэнне вайны святкуе ўся Еўропа, Лукашенко вылецеў у Маскву. Вылятаў злы як чорт. Эйсмонт толькі 2 секунды яго паказала. Лукашенко злятаў у Маскву не для таго, каб упершыню ў жыцці ісці адразу за спінай Пуціна, а пасля ў адзін момант апярэдзіць яго. І не для таго, каб пакрасавацца разам з малодшым сынам Колей, які з кожным годам усё больш нагадвае бацьку з яго залысінай і павадкамі. Тут 21гадовы Коля ідзе ўслед за братам Віктарам, які таксама яшчэ нядаўна вылучаўся сваёй шыкоўнай шевелюрай. Стаяў Лукашенко на трыбуне побач з ветэранамі. Дык ён жа і ёсць ветэран. Вунь колькі гадоў ва ўладзе, больш за Пуціна. Ветэран сапраўдны, не тое, што нейкі фейкавы, якога расейцы паказваюць. Значит, я не против, чтоб сегодня по Киеву жахнули. Да гэта ветэран маладзейшы за Лукашэнку. Дарэчы, сёлета такіх ветэранаў на Краснай плошчы не было. Відаць, пабаялася прапаганда, каб ветэраны СВО па іх не долбанулі. Прапаганда паказала, што Лукашенко ўсклаў кветкі разам з лідарамі ўсяго свету. Але дзе яны пабачылі там тых лідараў? Давайте зірнем. Таксама, як у Мінску, калі верыць прапагандзе, плошча была запоўнена людзьмі, цэлая натоўпа, уся краіна з'ехалась. Сегодня здесь, у подножия обелиска, в самом центре Минска, по-особенному торжественно. Несмотря на ранний час, площадь Победы уже наполнена людьми. Вось у Москве Коля выконваў не толькі ролю спадчыннага прынца, але яшчэ і ахоўніка Лукашэнкі, бо ўвесь час з тых вушамі і страляў вачыма. Баяўся, каб сябар Пуцін якую правакацыю з бацькам не зладзіў. Ну, што дрончык упаў і ўсё. Да слова, а вы заўважылі, што Коля ніколі не усміхаецца? Увесь час такі сур'ёзны. Тут ён нават бацьку пераўзышоў. Дзе ж яму знайсці якую царэўну несмяяну? Вось жанчыну ледзь не порвала ад шчасця, як толькі Колю убачыла. Ребята, шок. Мимо меня только что прошел Николай Лукашенко. А посмотрите, как все это происходило. Засняла его только со спины. Ребята, это Николай Лукашенко. Вот снимаю вам со спины. А вось у сеціве эмоцыі крыху іншыя. Сотні лайкаў збіраюць допісы, у якіх кажуць, што Коля пераўтварыўся ў гэтак званага скуфа. Ну, такога чалавека з жыватом, які толькі што і любіць ляжаць на канапе ды разважаць пра тое, як трэба жыць. Ну, гэта калі каротка. Ну, вось, паглядзіце, што пішуць. Як можна было стаць скуфам ужо ў 21 год? Я яшчэ калі ў школе вучыўся, памятаю, дзяўчыны казалі, які мілы Коленька, а яму тады 14 было. Хлопец у свае маладыя гады выглядае як 40гадовы бацька 2 дзяцей, ды тут яшчэ твар заплыўшы, ды галоўнае, валасы пачалі выпадаць. У Маскве Пуцін перадаў Лукашэнку папярэджанне, пра якое таму пасля адкрыта намякнуў расійскі журналіст. Спокойно, несмотря на то, что происходит вокруг? Да я всегда был спокоен, сегодня тем более. Все нормально.
Все будет нормально. Все хотят жить. Сапраўды, усе хочуць жыць, у тым ліку і ўкраінцы, але яго сябручку Пуціну гэта не перашкаджае іх забіваць. Дык што за папярэджанне перадалі Лукашэнку, што ён пасля вяртання ў Менск на наступны дзень прапусціў свята прыдуманых ім жа дзяржаўных сімвалаў. І ў выніку, хоць на дзень Беларусь паглядзела на новага лідара, новы лідар з'явіўся ў Беларусі замест Лукашэнкі. Няхай у чыстым небе прыгожа лунае дзяржаўны сцяг. Герб дэманструе ўсяму свету нашу волю, мудрасць і міралюбнасць. А душу кожнага кранаюць гукі дзіцячых галасоў падчас выканання гімна. Вось бачыце, Зміцер, прывітанне. Можна ж, і свет не перакуліўся, а неба ў Менску нават задажджыла ад радасці. Ад радасці, што бел-чырвона-белы сцяг вярнуўся на вуліцы Менска, хіба. Тут як у беларускай прыказцы. Як, праўда, не закопвай, а яна наверх вылезе. Ідуць сабе бацькі, гімн спяваюць і не бачаць, што іх за спінамі дзеецца. А можа, яны і ёсць экстрэмісты, а Лукашенко галоўны экстрэміст. У парушэнне Канстытуцыі змяніў сцяг і герб, супраць беларускай мовы ўвесь час выступае, нават свята адмысловае зрабіў, на якое сам не пайшоў. Адкуль жа ўзнікла гэтае свята? Зміцер, давайте распавядзіце, калі ласка, і мне, і нашым гледачам у сваім матэрыяле. Вясна 1995 года. Беларусь яшчэ нібыта дэмакратычная краіна. У парламенце спрэчкі. У газетах яшчэ ёсць розныя меркаванні. На вуліцах надзея, што ўсё яшчэ можа быць нармальна. Але над краінай ужо вітае пагроза дыктатуры. Першае, у чым Лукашенко пабачыў для сябе пагрозу, гэта дзяржаўныя сімвалы і мова. У яго закружыла галаву ад поспеху. З канторы Саўгаса адразу ў прэзідэнцкае крэсла. А шалець? Але Менска яму ўжо мала. Падаваем у Маскву. А тут нейкія нацыянальныя сімвалы ды мова перашкаджаюць. Дарэмна былы спікер спрабуе яму патлумачыць пра падзел уладаў. Ён валодае, падкрэсліваю, канкрэтнай выканаўчай уладай і ніяк не можа зразумець, што пры гэтым нельга валодаць заканадаўчай уладай. Ды ўсё Лукашенко разумее. Это дэпутаты не хочуць разумець. Но я проголосовал одного человека. І вядома ж, хто той чалавек. Толькі ён. Таму больш ніякай дэмакратыі. Калі ж дэпутаты Вярхоўнага Савета паспрабавалі яму перашкодзіць, проста абвясцілі галадоўку супраць незаконнага рэферэндуму, уначы ў парламент уварваліся людзі ў масках. Уварвалося 300 чалавек з аўтаматамі, з маскамі, і з дубінкамі, і з маскамі ў твары, і збівалі дэпутатаў. Гэта міжнародны скандал. Але тады ўсе это праглынулі. Большасць лічыла, што Лукашэнку проста перашкаджаюць навесці парадак у краіне. І Лукашенко хутка зразумеў галоўнае. Калі грамадства праглынула збіццё дэпутатаў, значыць праглыне ўсё астатняе. І панеслася. Спачатку памяняць сцяг і герб, увесці рускую мову, потым змяніць канстытуцыю, каб надаць сабе больш паўнамоцтваў. Пасля зняць абмежаванні з тэрмінаў прэзідэнцтва. Урэшце яшчэ раз змяніць канстытуцыю. Засталося толькі ўвесці ў краіне спадчынную абсалютную манархію. Хаця дэ-факта яна і так ужо ёсць. Адзінае, што Лукашенко не можа змяніць ніякім рэферэндумам, гэта аб'явіць сябе бессмяротным, каб кіраваць вечна. Вось тут яго ўлада абмежавана. Тут он не ўсемагутны. Дарэчы, у траўні 1995 Лукашенко не змог дачакацца, пакуль Вярхоўны Савет зацвердзіць новую сімволіку. Ужо 16 траўня дзяржаўны сцяг знялі з флагштока і парвалі на шматкі. Напалі на яго, як нядаўна бадзяжныя сабакі на дзяўчынку ў Гомлі. На шчасце, дзяўчынку ўдалося ўратаваць. Сцяг жа тады не ўратавалі. Таму ўсё яшчэ наперадзе. Зміцер Лупач, Прабел. Чаму ж народ тады так прагаласаваў, Зміцер? Няўжо не было бачна, што Лукашенко цягне ўсіх назад у савок, што ён гэта такі савецкі анахранізм? Вось толькі, на жаль, шмат хто тады слова «анахранізм» разумеў па-іншаму. А нахрана нам эта мова, а нахрана нам гэты сцяг, а нахрана нам гэты падзел уладаў, так і атрымаўся своеасаблівы беларускі анахранізм. Таму ў другую нядзелю траўня святкуе Лукашенко сваю перамогу. Перамогу над народам і здаровым сэнсам. Але нас не перамагчы. Дзякуй, што цікавіцеся гэтым усім, таму што тады мы мацнейшыя, калі ведаем больш. А мы ж яшчэ вернемся ў дзень сённяшні, а дакладней
крыху назад у дзень лукашэнкаўскага свята. Дарэчы, на якое ён, як мы ўжо сказалі, не прыйшоў. Бо ў гэты дзень адыходзіў ад атрыманай ад Пуціна інфармацыі. А на наступны дзень экстрана сабраў сваіх сілавікоў і папярэдзіў. Надо учитывать театр военных действий, будущих действий, территорию Беларуси. Театр военных действий, театрал такі. Каб даць зразумець, што гэта дакладна не жарт, на наступны дзень Лукашенко яшчэ раз паўтарыў тое ж самае асобна для міністра абароны Віктара Хрэніна. Відаць, ён не слухае ягоныя выказванні з минулага дня. Гэта, дарэчы, можа і на дзяржздраду цягнуць. Зноў узгадаў і 2020 год. Да и 20-й год когда-то пережили. Тоже для нас был урок. И для армии, и для себя. Я абвесціў пра пачатак новага маштабнага правярання беларускай арміі, а таксама вучэнняў тэрабароны ў Віцебскай области. Точечно мы будем отмобилизовывать части, вооруженные силы для того, чтобы готовить их к войне. Дай бог, чтобы ее удалось избежать. Мы же к войне готовимся все. Чуеце, як Хрэнін няўпэўнена кажа «да». А як вам гэты перла ад міністра абароны? Мы живем на нашей земле, лесисто-болотистая местность, мы должны уметь ее защищать. Нагадала классику. Пока противник рисует карту наступления, мы меняем ландшафты, причем вручную. Когда приходит время атаки, противник теряется на незнакомой местности и приходит в полную небоеготовность. Аднак Віктара Хрэніна можна зразумець, бо расейцы сказалі, што ніякіх новых узбраенняў для беларусаў няма. Нездарма Лукашенко за 1,5 хвіліны перад сваімі сілавікамі троечы узгадаў, што быццам бы ўсё ўзбраенне мы вырабляем самыя. Получили современные бронированные машины, в том числе белорусского производства. Тоже все мы можем произвести в Беларуси. Важно, кстати, все, о чем я говорю, производится в Беларуси. Все. Каб на ўсходзе не думалі, што Лукашенко толькі прасіць умее, ён паказаў, што ў нас нават ракеты свае ёсць на словах. А также мы отдельным вопросом рассмотрели уже 4-ю программу ракетостроения Республики Беларусь. Вось так даведваешся, што ўжо 20 гадоў у Беларусі будуюць ракеты. Аднак пакуль можна ўбачыць толькі адну сапраўдную новую ракету, якая імкліва нясецца ў космас. Гэта ракета расейская з аднаго боку, з другога боку яна ў Беларусі, бо гэта кошты на кватэры ў Менску. Хіба што таму, што вельмі масава расейцы зараз скупляюць гэтыя кватэры метр амаль ужо $2400. Аднак ракеты насамрэч не галоўныя. Ну, бомбили, забрасывали бомбами и ракетами. И что, победили? Нет. Без наземной операции никуда. Гэта Лукашенко дакладна пра амерыканцаў і ізраільцян у Іране? Ці гэта такі тонкі тролінг усходняга суседа, які перадаў у Маскве кампрамат на беларускую армію? Толькі вось міністр Хрэнін не ведае дакладна, хто з генералаў і афіцэраў там узгадваецца. Хрэнін апынуўся ў становішчы ката з Барысава, які залез на дрэва, а пасля яго ратавалі ўсім дваром і нават скінуліся на вышку. Кота сняли. Спасибо большое всем, кто не прошел мимо. Ці атрымаецца так у Хрэніна, якога Лукашенко вырашыў праверыць і менавіта яму даручыў пачаць чыстку? Мы с вами договаривались, что вы серьезно подумаете, с кем вы будете дальше служить. Лукашенко жадае паглядзець, на каго Хрэнін павесіць адказнасць за незадавальняючы стан арміі, каб зразумець, што рабіць з самым міністрам далей. Я понимаю, вы там разбирались, где-то принципиально, а где-то так это друг друга поглаживая, как тоже у военных бывает. І на які б паглажванні сярод ваенных Лукашенко не намякаў, дакладна адно. У арміі пачаліся вялікія змены, а беларусаў сапраўды рыхтуюць да вайны. З гэтымі рэканструкцыямі баёў на 9 траўня. Маршыраваннем дзяцей. І нават абавязковымі вайсковымі зборамі для 10класнікаў, запалохваннямі пра тэлефоны з выбухоўкай і нават цэлымі арсеналамі, якія быццам бы хтосьці меў пад Дзяржынскам.
По месту его жительства и в других объектах недвижимости изъято 5 единиц нарезного огнестрельного оружия, среди которых карабины, винтовки и самодельное устройство для стрельбы винтовочными патронами. Также 3 обреза охотничьих ружей, 5 единиц гладкоствольного огнестрельного оружия, пневматическая винтовка, 4 пистолета и 4 револьвера. А вось у Гродні былі сапраўдныя баі з бронетэхнікай і стралянінай на вуліцах. Гэта Караеў вырашыў паказаць, як ён вызваляў горад ад немцаў. А ў верасні яшчэ будзе вызваляць ад палякаў. Лукашенко ж ваяваць рыхтуецца не там, дзе вы падумалі, ваяваць ён сапраўды рыхтуецца, бо даведаўся ад Пуціна пра падрыхтоўку спынення вайны ва ўкраіне. Расійская эканоміка на мяжы, і ў Расіі можа пачацца ўсё, што заўгодна, а пасля і ў Беларусі. Нездарма пасля вайскоўцаў Лукашенко адразу правёў перастаноўкі ў найбольш праблемнай сёння вобласці – Гомельскай. Воды там хватает, реки наши основные. Люди там очень хорошие. В Гомеле и на Гомельщине вообще люди хорошие. Быццам толькі на Гомельшчыне вада, рэкі і людзі хорошыя. Аднак Гомель – гэта радзіма Сергея Ціханаўскага, якога Лукашенко ніколі не забывае, і таму прызначае туды новага кіраўніка. Ну, я очень надеюсь, что с приходом нового мэра Гомеля там все пойдет в лучшую сторону. Так можа проста ў Беларусі трэба, каб прыйшоў новы кіраўнік. Глядзіш, тады і ва ўсёй краіне пойдзе, што ў лепшы бок. А то вунь, што творыцца ў Жлобіне на БМЗ. А металлургический магазин? Слабо, товарищ президент. Вот мы на последнем заседании исполкома разбирали там ситуацию. К сожалению, ситуация сложная. А яшчэ ў год жанчыны Лукашенко зняў з пасады яшчэ адну жанчыну, кіраўніцу Мазырскага района, і прызначыў замест яе мужика, каб погружаўся і ўнікаў. Александр Александрович, голова не закружится от таких взлетов у тебя? Нет, товарищ. Потому что ты так как-то быстро в последнее время по этой карьерной лестнице поднимался, но заслуженно. Я, наверное, не ошибаюсь, Дмитрий Николаевич, вы же изучали. Конечно, товарищ. Не ошибаюсь. Можа, сапраўды ваяваць сабраўся, таму і прыбраў жанчыну з пасады. Ходзяць жа чуткі, што Мазыр аж кішыць вагнераўцамі. Цікава, гэта чуткі ці праўда? Можа, вы ведаеце штосьці больш? Толькі ці дапамогуць чысткі ў арміі і пачатак перастановак у праблемных рэгіёнах, калі сістэма не змяняецца? Як вы лічыце? Ну, в прынцыпе, і так вядома, але ўсё ж такі напішыце ў каментары, калі для вас гэта бяспечна. Дарэчы, Лукашенко, як толькі вярнуўся, ўсё ж адпомсціў Пуціну за тое, што той ціснуў на яго ў Маскве. У Маскве салюту ў гонар перамогі не было, у Менску быў, прычым раскошны, чым не прамінула пахваліцца прапаганда. А аршанскі кіраўнік нават падпяваў «Дзень Пабеды» на афіцыйным мерапрыемстве. Праўда, атрымалася гэта як у вядомай казцы. Надевать всю корот, а не слышно, что поет. А вось канкурэнт Лукашэнкі адправіўся правяраць гатоўнасць тэхнікі да пасяўной. Варта адзначыць, што Лукашенко сёлета настолькі захапіўся падрыхтоўкай да вайны, што зусім закінуўся ў бу. Ніводнай парады і нарады не даў і не правёў. Так краіна і без хлеба можа застацца. І толькі ж ён ведае, як, што там, са свінкамі, з каласамі і гэтак далей. Вось і прыходзіцца Караеву выпраўляць сітуацыю. Вельмі ж гэта нагадвае сітуацыю з мультфільма. Делайте, пожалуйста, умные лица. Я на вас фотоохоту начинаю. Нядаўна з'явілася інфармацыя пра самае шчаслівае месца ў Беларусі. І гэта не рэзідэнцыя Лукашэнкі. І не Менск, хаця таксама сталіца, а Гурковая. Гэта вёска Альшаны Столінскага раёна. Як жыхары Альшанаў самі без удзелу дзяржавы зрабілі сваю вёску самай заможнай у Беларусі. Гэта аграгарадок у Столінскім раёне, дзе жыве 8 000 чалавек. А ўсё таму, што не ездзіць туды Лукашенка. І жывуць жа людзі неяк без яго указаў і павучанняў, калі і як агуркі садзіць і вырошчваюць. Магчыма, пачуў некалі Бог малітвы альшанцаў: «Збаў нас ад лукавага». Таму ў знак удзячнасці і будуюць там новы малітоўны дом. Кажуць, адзін з найбольшых у Еўропе. І цяпер тут будуюць пратэстанцкі малітоўны дом, найбуйнейшы ў Беларусі. 4 паверхі, больш за 7500 квадратных метраў. Ён разлічаны на 3000 чалавек.
Гэта больш за палову ўсіх жыхароў вёскі. Але калі верыць прапагандзе, усе беларусы жывуць шчасліва і заможна, нават калі самыя пра гэта не ведаюць. Вось вырашылі нават адлішку дапамагчы сваім братам у Іране, Кубе і Мазамбіку. Накіравалі гуманітарную дапамогу. Атрымалася, як у вершы часоў Савецкага Саюза. «Пусть едят родные братья, Куба, Африка, Вьетнам. Отдадим штаны и платье. Ничего не надо нам». Тым часам беларусаў напаткала сапраўдная боль. Даводзіцца дзяліць месца з Балівіяй. Склалі рэйтынг пашпартоў свету, і Беларусь апынулася на 59-м месцы. Побач Казахстан і Таіланд. Без візы беларусаў гатовыя прыняць 77 краін. Яшчэ ў студзені іх было 79, але, відаць, дзве дзяржавы вырашылі пакуль без вас. На фоне суседзяў Беларусь выглядае не вельмі прывабна. Расія нават на 44-м месцы. Польша ўвогуле ў топе з 6-й пазіцыі. Літва 9-я, Латвія 7-я. На вяршыні пашпартнага Алімпу Сінгапур, 192 краіны без візы. За ім Японія, Паўднёвая Карэя і ААЭ. А ў самым хвасце рэйтынгу традыцыйна Афганістан, Сірыя, Ірак і Пакістан. Ну, нашы надёжныя друзья і саюзнікі. Все сябры. Мы ж спадзяемся, што прыйдзе час, і пройдзе гэты складаны час, все зменіцца. Як пісаў 100 гадоў таму Янка Купала, Беларусь нарэшце зойме свой пачэсны пасад між народамі. Мы ж з вами развітваемся. Дзякуй, што былі з намі. Калі бяспечна, ўсё ж такі пракаментуйце, пастаўце падабайкі і падзяліцеся відэа з самымі надзейнымі сваімі знаёмымі да сябрамі. Да сустрэчы праз тыдзень.